Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У апошнія тыдні вельмі папулярныя сталі сустрэчы суседзяў у дварах сваіх дамоў. Людзі збіраюцца і разам п'юць гарбату ці каву, частуюць адзін аднаго уласна зробленай выпечкай, спяваюць песні, водзяць хараводы, часам запрашаюць спевакоў на такія свае сустрэчы, якога-небудзь Джей Морс ці яшчэ каго такога вядомага. Вось толькі такую дваравую актыўнасць чамусьці вельмі не палюбілі як праваахоўныя органы, так і прадстаўнікі мясцовай улады. У адной з праграм па АНТ нават заявілі, што гэтыя вось дваравыя дамавыя чаты ператвараюцца, я цытую, у лакальныя рэвалюцыйныя штабы. Што дрэннага бачаць улады у такіх вот вечаровых сустрэчах суседзяў, і ці варта дамавым чатам ператварацца у пляцоўкі для абмеркавання нейкіх актуальных і надзённых палітычных, у тым ліку, пытанняў, мы зараз і абмяркуем з маім госцем, блогер, грамадскі дзеяч Стась Карпаў. Только что я не громадский дзеяч, які з мяне. Да, я хотел одразу спытаться, вот, ці правильно я сказал, что вот блогер все ж таки нормально. Да, организм мужчинского роду. Организм мужчинского роду, блогер Стась Карпаў. Стась, ці у вашым доме ёсць такі свой нейкі чат, там телеграм-канал ці яшчэ што-небудзь? Да, приветик, я великий же специалист по вайбер-чатиках, потому что у меня есть вайбер-чатик нашего дому, у меня есть вайбер-чатик наших дач, где я живу. Я параллельно еще подслуховываю еще за одним вайбер-чатиком соседних дач. Так что я, я удзельнічаю вялікай колькасці вайбер-чатикаў. Наколькі, вот калі глядзець гэтыя дамавыя чаты, ну вот як сцвярджаюць, радыкалізаваліся ці ператварыліся ў нейкія пляцоўкі для палітычных дэбатаў? Ну, натуральна, яны радыкалізаваліся, тому што грамадства радыкалізавалася. Акрамя таго, вайбер-чацікі ж ствараюць звычайна не жыхары там старых раёнаў, грубо кажучы, на умоўнай розачцы, там, допустим, дзе там шмат людзей там старых засталося, допустим, может быть, у іх не будзе. А тыя, хто маладзейшыя, вось яны арганізуюць вайбер-чатікі больш прагрэсіўныя, і натуральна, што самыя прагрэсіўныя у нас як бы радыкалізаваныя. Адпаведна, і вайбер-чатікі радыкалізаваныя. У Лукашэначкі ж у нашага, як я чуў, згодна з соцапытаннем, у яго адзіная група, дзе ён мае супаставімыя там, да, з ціханаўскай вынікі, это там жанчына 60+, без вышэйшай сярэдняй адукацыі, жыхарка там правінцыі і так далее. Ну, натуральна, што наврад ці яна будзе удзельнікам вайбер-чата. Усе астатнія могуць. Ну, добра, вось ёсць у вас чат. І ён таксама ад палітыкі, ну, скажем так, у палітыку ўцягнуты. Але наколькі вось гэтыя сустрэчы, пра якія я сказаў на пачатку, што сталі моднымі такія сустрэчы суседзяў у сваіх дварах, ці собіраюцца ў вас? Вот у мяне, калі браць... Ну, у нас лебяжы, у нас там, да, все збіраюцца. У нас весь варушняк пачаўся яшчэ падчас выбараў. У нас вось гэта тая самая школа, якая у меня в окна на яе выходзіць, там 200 метров ад дома, каля якой стаяла ў лебяжам гэтая кіламетровая чарга, і людзі не паспелі прагаласаваць многія. Так што у нас народ праявіў актыўнасць яшчэ на самом пачатку, як толькі ішоў падлік галасоў. Вось. Ну, у нас так все нормальненько было. Да, все перазнаёміліся паміж сабой. Раней у нас вайбер-чатик, в основном гэта былі там слезливые там дзеленні досведам по вырошчванні гадавасікаў. Вось пра страчаныя шапачкі з помпончикамі. Вось. І не выключанае святло ў аўтамабілях там вечарам. А цяпер, канешне... Ну да, і я там быў такі самы незразумелый чувак, который вечно приходит и начинает там флудить, там, типа, политика, там, вся фигня, а люди, не-не-не, у нас тут про гадавасікі тема, у нас час для гадавасікаў у абмеркаванні і наземных праблемаў, типа, там, субботник, там, які-небудзь, там, и так далее. А цяпер я бы не сказал, что я там выбивался, мягко кажучи, с агульной
канвы, скажем. Ну, и такі шараговы чувак абсолютно был бы, такі палітызаваны. У нас, калі верыць спецыялістам, што прыехалі з Масквы, ці вот чыноўнікам альбо там нейкім ідэолагам, то за ўсім стаіць нейкі лялькавод. То у нас вот люди прыходзяць на акцыі, таму што там лялькаводы з Чэхіі, з Польшчы іх да гэтага прымушаюць. Якія лялькаводы кіруюць вось такімі дваравымі чатамі? І да я наогул на самой справе мяркую, што мы занадта шмат абмяркоўваем тое, што кажуць гэтыя все дядзі і цёці з Рашкі, которые прыехалі там, ці там нашы мясцовыя. Таму што, уласна кажучы, у іх жа весь іх ресурс, якім яны могуць аперировать, гэта гаваренне. Гаваренне, причым мы разумеем, што это гаваренне трэшу. І я па шчырасці ўсё чакаю таго моманту, калі беларусы як бы стомяцца абмяркоўваць трэш, таму што ён же і ствараецца як трэш. Яны самі ж не спадзяюцца, што яго мы будзем абмяркоўваць. Яны же, у іх же закрытая кам'юніці, па сутнасці, якое на гаспадарчым разліку знаходзіцца ў нашай адміністрацыі. Вось, і яны ж для яе вырабляюць гэты контент, а не для нас. БТшнікі ў свой час, которые звальняліся, казалі, што нас ніхто не глядзіць, і яны чамусьці нарэшце ў 2020 годзе заклапаціліся тым, што іх ніхто не глядзіць, ім ніхто не давяряе. Но прыехалі новыя, і яны же і не спадзяваліся асабліва, што іх будуць глядзець. Яны прыехалі выконваць, адпрацоўваць грошы. Яны, не знаю, для Качановай там, напэўна, гэта робяць. Качанова у дзюбцы як павінна рабіць нармальная пеначка. Вось яна свайму слоніку несе, значыць, гэтую інфармацыю, там яму перадае, напэўна, нарезачку ім дае. Там, вось, паглядзіце, што кажуць новенькія нашы сябры наши маскоўскія. А мы-то ж прычым тут? Нафіга мы сэнсе гэта абмяркоўваем? Я не разумею. Лялькаводы. Это, конечно, заслугоўвае вялікай увагі тое, што чацікі сталі рэвалюцыйнымі камітэтамі. Галовы сталі крыніцай думак. Якое карыснае назіранне. Галовы сталі крыніцай думак, две галавы сустрэліся, пагаварылі, гэта стала крыніцай дыалогу, яны сабраліся ў вайбер-чацік і сталі крыніцай там пратэснага руху. Круто, конечно. А галоўнае, щоб спрачацца асабліва няма. З чым, акрамя экс-формы? Окей, яны сталі. А чалавецтва да гэтага тысячагоддзямі ішло, да магчымасці спачатку просто назваць дрэва дрэвам, пасля, значыць, там выразіць праз нейкія гукі выразіць свае эмоцыі, пасля запісаць свае думкі, пакінуць іх нашчадкам на якіх-небудзь там якімсь клінапісам, значит, пасля сабірацца на форумах, пасля перанесці, пасля карыстацца шлях пасродкам там радыё нейкага, там тэлебачання, значит, пасля пісаць аднаму лісты, пасля збірацца ўжо на інтэрнэт-пляцоўках, нейкіх форумах, пасля з'явіліся там сацыяльныя сеткі, месенджеры. Чалавецтва ўсё жыццё імкнулася да максімальна хуткай камунікацыі з вялікай колькасцю адзінадумцаў ці наадварот, там апанентаў сваіх. Так і ёсць. Мы зараз бачым заканамерны, не вынік, скажем, а асобнае праяўленне гэтага. Я калі закончым вот з гэтым вот пытаннем, вот это вот, можа быць, абмеркаванне месседжаў, якія нам дасылаюць вось гэтыя супрацоўнікі. Ты мне ж, калі я прачытаў вот эту фразу, што дамавыя чаты ператвараюцца ў рэвалюцыйныя штабы, у мяне адразу такая асацыяцыя, што вот дом ператварыўся, і жыхары гэтага дома ператварыліся такі ў невялікі партызанскі атрад. І адразу такая, але вот там яны разумеюць, што адбываецца? Мало таго, што яны разумеюць, магчыма, што адбываецца, дык для іх да таго ж тое, што адбываецца, малюецца у яшчэ больш страшных нейкіх формах, нават чым яно ёсць на самой справе, таму што яны не могуць у гэтым ні паўдзельнічаць, ні паўплываць на гэта. І яны абсалютна не ведаюць, у што гэта можа перарасці. Яны заўсёды выключна рэагуюць, і паколькі яны выключна рэагуюць, не ведаючы сёння, на што ім прыйдзецца рэагаваць заўтра ім малюецца
заўсёды можа быць нават страшнейшым, чым яно ёсць, таму што яны накладваюць, будучы людзьмі самі дурнаватымі, з вялікімі садысцкімі схільнасцямі, ну, неадукаванымі, нерефлексіўнымі, людзьмі, якія не разумеюць, што такое чалавек і што такое грамадства, і праецыруючы свае ўласныя якасці, страхі, якія вынікаюць з гэтых якасцей, вось праецыруючы гэта ўсё на грамаду, ім карціна падаецца больш страшнай, натуральна, чым яно ёсць на самой справе, таму што калі яны праецыруюць свой садызм і непісьменства, цемрашальства, сваё людажэрства, сваё на сваіх апанентаў ідэйных, то, ну, натуральна, пратэсны рух, як ім падаецца, прывядзе да таго ж самага, што яны б маглі тут устроіць, калі б іх было крыху больш ресурсаў для гэтага. І тое, што Лукашенко абяцае, што яны, у сэнсе мы іх пачнем резаць, ну, з аднаго боку гэта можа быць нейкі рытарычны прыём, конечно, а з іншага боку гэта ніяк не супярэчыць ягонай карціне свету, таму што, ну, з такіх лукашэнак 500 гадоў таму некепска складваліся еўрапейскія натоўпы, там лонданскія, якія там, я не ведаю, евреяў вырезалі за тое, што яны атруцілі ім калодзежы, допустим. Чаму не? Мне вот в прынцыпе атрымліваецца такая сітуацыя. Я вот колькі жыў у сваім доме, ну, некалькі суседзяў ведаў, там, можа, там з большай колькасцю там вітаўся, ну, але на гэтым усё. Усе зносіны і абмяжоўваліся. Зараз мы там нешта перапісваемся ў гэтым чаце, мы там сустракаемся не часта пакуль яшчэ, але там пару разоў ужо там на вуліцы, там і гарбаты папіць, і нейкія там пытанні абмеркаваць. І такое ўражанне, што вот менавіта зараз вось гэта фармаванне грамадства ці нейкай грамадзянскай супольнасці, свядомасці, вогуле фармаванне нацыі толькі вот і пачалося. Я разумею, што тебе вельмі крыўдна, конечно ж, канстатаваць, што фармаванне нацыі пачалося не з фармавання ідэі перадачы пра нацыянальную ідэю. Бачыш, вось, да, я разделяю твой боль, прыціскаю да сваіх не надта шырокіх грудзей вось твою пушыстую галаву, але я бы не сказал, что... Гляди, ну, я не лічу, что нация пачынае фармавацца... Але вот які гадкі чалавек. Я ж сказаў пра чацікі і вот пра сустрэчы з суседзяў, а ён все адно вот так вот да? Вывернуў да маёй праграмы. Конечно, я ж трэніруюся быць гадкім чалавекам гадамі, калі не дзесяцігоддзямі. Ну, дык вось, гляди. Я не лічу, что нация фарміруецца ў той момант, калі ты гэта заўважыў, вынік фарміравання. Ты разумееш, што доўгі час унутры нацыі выспявала вось інтэнцыя, выспявала патэнцыйная гатоўнасць рэалізаваць на практыцы сваю сфарміраванасць як нацыі. То бок, значит, гэты працэс не адбыўся за перыяд каранавіруса, там, ад пачатку каранавіруса, умоўна кажучы, до 9 числа, да вынікаў галасавання. Не. На працягу ўсяго гэтага часу у грамадстве фарміравалася грамадства як гатоўнасць знайсці той агульны грамадскі інтарэс, вакол якога гэтая нацыя збярэцца і прадэкларуе наяўнасць вось гэтай нацыянальнай ідэі, якую цяпер не так-то і цяжка агучыць, таму што яна тым і цудоўная, што яна абсалютна шэраговая. Гэта быць адным народам, пра што мы зараз чуем ад кожнага там першага выступоўца дзе заўгодна, што мы адзін народ. І гэты адзін народ павінен жыць у прававой дзяржаве. Вось усё. Але вельмі важна, што мы не проста дэкларуем ідэю як насельніцтва. Типа, вот я насельнік, я хочу, каб у меня суд быў нармальны. Ты насельнік, і ў цэлым вось мы насельніцтва, якая хоча гарантаваных нейкіх правоў. Не, мы нацыя, мы народ, які сцвярджае, што для нас гэта з'яўляецца найвялікшай каштоўнасцю. Цудоўна, любую каштоўнасць, якую сцвярджае народ, называючы сябе адным народам, ну, яна заслугоўвае увагі. Здорава. Добра, але вот як ўсё ж такі звязана вось гэтая
як ты ўжо высока так пайшоў пра нацыянальную ідэю, вот эту фармулёўку, што мы адзін народ і прававая дзяржава, як это звязана з жаданнем суседзяў перазнаёміцца, з жаданнем суседзяў сем'ямі вечарам выйсці і такое. Таму што гэта звязана наўпрост. Нацыя і народ гэта усведамленне таго, што вас багата чаго аб'ядноўвае. Калі ты ведаеш, што твой сусед па лесвічнай пляцоўцы, якога ты, з якім ты да гэтага ні разу не вітаўся, не ўпырь, і ён раздзяляе твае ж базавыя памкненні, то ў прынцыпе ты не супраць з ім будзеш пагаварыць, асабліва ў нейкі драматычны момант тваёй гісторыі, калі табе кепска, і ты ведаеш, што хутчэй за ўсё яму кепска, і ты ведаеш чаму, таму што яго як і табе абражаюць, і вам ёсць пра што пагаварыць. Это і ёсць адчуванне еднасці ў перыяды ўздыму, ў перыяды заняпада, нейкага перыяду дэпрэсіі, ведаць, што вельмі вялікая колькасць людзей гэта ўсё падзяляе, гэта страшна важны тэрапеўтычны момант, і з яго і ствараецца нацыя. Натуральна, гэта ж нейкая фікцыя нацыі, гэта ж проста гэта тое, што вы все падзяляеце адны і тыя ж чаканні ад сябе. Гэта вялікая колькасць нейкіх там камертончыкаў такіх, якія ствараюць нейкі резонанс, такі дзынь-дзынь-дзынь-дзынь. Ты адчуваеш, што в цэлым у вас адна нота, адна і тая ж нота гучыць з усіх канцоў твоей краіны, і ты адпаведна прыязджаючы. Гэта ж, это ж все, это вельмі па-чалавечы. Ты прыязджаеш у якую-нибудь там вёску на мяжы там Беларусі, ты ідзеш па ёй як па сваёй, таму што ты уяўляеш сабе, што вось у гэтых дамах у гэты момант хутчэй за ўсё сядзяць людзі, якія з табой на адной хвалі знаходзяцца. Ты з імі не можаш не пагаварыць нават, яны нават не выйдуць, але ты ведаеш гэта. І гэта важна. Гэта і называецца то, што людзі скандыруюць, гэта наш горад, таму што яны цяпер ведаюць, што гэта іх горад. І неважна, колькі па ім бегае, не ведаю, цих чувакоў у балаклавах, яны разумеюць, што вось у гэтых дамах, у гэтых вокнах сядзяць людзі, якія адзін народ з ім. Гэта здорава. Тым не менш, вельмі часта падчас такіх дваравых сустрэчаў сяброўскіх і аб'ядноўваючых здараюцца такія выпадкі, калі прыходзіць чувачок с мегафоном и говорит: разойдитесь, это незаконное собрание. На вас поступил тут шум, и на вас поступила скарга. Ці ввогуле выставляюць міліцэйскі нейкі нарад каля трансфарматарнай будкі, бо там жыхары гэтага двара малююць сваё графіці, якое ім падабаецца. Вот гэта на раз'яднанне працуе чарговая нацыі. І як ввогуле людзям, вот як бы ты сказаў, до гэтага ставіцца? Я бы сказал так, что калі бы умоўнага мяне загадам майго начальніка назначалі б на пасаду дэбіла і ідыёта нейкага петрушкі, вось, і ставілі б, не ведаю, голенькім перад класам кожны дзень, каб я там піпкай там варушыў, я не ведаю, там, і вачамі лупаў, то наўрад ці, да, я бы стаял, вакол мяне б сядзець і хадзілі, хіхікалі, показвалі б на мяне пальцем і сказалі: сука, ты дебіл. А яшчэ б мне сказалі: ты павінен там 3 разы апісацца за смену за сваю. Ну, па-першае, наўрад ці я бы воспылаў бы вялікай любоўю да свайго начальства. Першае. Другое, ну, для людзей, для кам'юніці ж таксама вельмі важна бачыць вось гэты перформанс, дзе вось мы нармальныя і вось перад намі дзебіл. Ну, прычым яшчэ дзебіл пастаўлены за нашы грошы па загадзе стаяць там, типа, ахоўваць стенку. Чорт пабяры, калі мы ж все глядзелі гэтае відэо, там, дзе людзі смеюцца, кажуць, самая бяспечная стенка ў горадзе, там сцібуцца з гэтых ментоў, которые там стаяць. Найбольш ахоўваецца. Да. Ну, яны ж усе разам, і тое, што яны жартуюць, і тое, як над гэтым смяюцца ўсе, гэта іх хутчэй, ну, гуртуе гэтых людзей. Таму што яны пацвярджаюць яшчэ раз сваю нармальнасць, яны паказваюць, што вось так, бачаць, што вось так выглядае ненармальнасць, і гэта відавочна ўсім. Нават, я думаю, што тым людзям, которые пастаўлены ахоўваць гэты мурал, ім таксама больш-менш ясна, што, ну, яны не вельмі там прэзентабельна выглядаюць.
ахоўваючы сценку. То бок гэты абсурд, ён жа цудоўны. Класна разумець, што ўлада не можа прыдумаць нічога цікавага. Это значит, што ідэі ў іх няма, што яны могуць толькі яны намалявалі, а мы здзярэм. Яны намалявалі, а мы здзярэм. Яны зрабілі там прабег на великах, там на роварах, і мы свой зробім. Яны намалявалі там, не ведаю, прикольны плакат, а мы намалюем просто плакат, які будзе выглядаць як плакат. Ну вось. Ну і это здорово. А яны дапамагаюць. З аднаго боку, конечно, яны забіраюць у людзей здароўе, нервы, саджаюць кагосьці і так далей. З іншага боку, гэтае разуменне якаснай розніцы паміж намі і імі, якое яны дэманструюць кожны дзень, яно таксама важнае для грамадства. І вось гэтая мяжа раздзялення, што мы адзін народ, а вось гэта, гэта типа шлак нейкі, той, што выпала падчас рэакцыі па стварэнні народа, вось гэта асадак нейкі. Типа класна. Я перыядычна чуў такія расповеды о том, што людзі збіраюцца во дварах, можа быць, не прыязджаюць ужо на машынах, там на аўтазаках амонаўцы, але прыходзяць ціхары і здымаюць все это на відэо, як людзі сабраліся суседзі ў двары і п'юць гарбату, там песні спяваюць. І асабліва гэта вось у якіх-небудзь там раёнах простых, дзе-нибудь там на трактарным ці яшчэ што-нибудь, дзе мужыкі такія вельмі простыя, ужо часам пачынаюцца абмеркаванні, хто гэта такія, што гэта за нейкія невядома хто сюды тут шастае, чужакі нейкія, і нас здымаюць, давай-ка мы тут збярэмся і ў канцы канцоў наламаем ім па рагам. Як ты ставішся да гэтай сітуацыі, як бы вы сабраліся сваім дваром, і прыйшоў нейкі там чувачок, хай там не ў масцы гэтыя там сур'ёзныя ребята, якіх зараз называюць аліўкі, а просто ціхарок такі і здымае. Што б ты параіў рабіць у такой сітуацыі? Я параіў бы ў гэтай сітуацыі нам усім падумаць пра тое, што цудоўнасць нас заключаецца ў тым, што кожны з нас павінен разумець, што все астатнія не такія, як я. Асабліва ў момант дэпрэсіі, калі ў тебя апускаюцца рукі, ты думаеш, все закончилось. У гэты момант я раю всім падумаць пра тое, што все гэта не я. І ў той момант, калі ў тебе апускаюцца рукі, група жанчын выходзіць на камароўскі рынок, а ты не выходзіў, ты нават не падумаў пра гэта. Ці там малююць класныя плакаты, ці там, я не ведаю, кіберпартызаняць, ці проста ідуць вялікімі калонамі па вуліцах Мінска. І калі нехта, у гісторыі ёсць працэс, мы можам за гэтым толькі сачыць і радавацца гэтаму ці не радавацца. Калі грамадства, траціш сябе, затыкаючы сабой вось гэтую эмацыянальна, маральна-прававую дзірку, якая зараз в Беларусі ўтварылася, яна гэта траціць сябе, закрывае яе мірнымі пратэстамі. Мы гэта ўхваляем, і мы спадзяемся, што такім чынам мы пазбегнем большай праблемы. Але працэс развіваецца так, як ён развіваецца. І ў той момант, калі я, ці там ты, ці там хто-небудзь, хто глядзіць гэтую перадачу, думае, што гэта ніколі не пачнецца, таму што я не магу, я не хачу, я баюся гэтае зрабіць. Гэта не значыць, што всяго гэтага не будзе, таму што мы паўгады таму не былі ўпэўнены, дакладней былі ўпэўнены, што ніколі сотні тысяч людзей не выйдуць на вуліцы Мінска, але яны выйшлі. Мы думалі, што пасля 9-го не будзе 10-го, пасля 10-го мы ўпэўнены былі, што все заглухне, мы сядзем па дамах. Высветлілася, што не. Пасля мы думалі, што гэта быў першы і апошні там крик адчаяў, і далей ніхто ўжо не выйдзе, выйшлі, пасля мы думалі яшчэ раз, што ніхто не выйдзе. Цяпер мы ўжо больш-менш разумеем, што мы нічога не разумеем, але мы можам назіраць і радавацца. Дык вось, калі ўлада баіцца, што ў гэтых вайбер-чаціках калі-небудзь саспее той самы рэвалюцыйны рух, які прывядзе да ўламвання невядомым людзям у балаклавах з невядомым статусам, якія тусуюцца па гэтых дварах, то я з задавальненнем абвяшчаю, што я згодны з уладамі, яны не беспадстаўна баяцца, і акрамя таго я хацеў бы адзначыць, што нічога з гэтым зрабіць яны не змогуць. Вось, і калі пэўная
мяжа, пэўная крыўда будзе дасягнута, то ў адным месцы ім уваліць добра, другія парадуюцца, і воодушевленыя таксама уваліць добра. Калі ты в адказ пачнуць страляць, то, можа быць, людзі разбегуцца, а можа быць, яны пачнуць кідаць з балконаў коктейлі Молотова. Мы не можам гэтага выключыць. Пры тым, што улада же не дапамагае людзям не радыкалізавацца, да? Яна не ідзе на дыялог. А калі ты жывеш у 10-мільённай краіне, то з гэтых 10 мільёнаў некалькі тысяч людзей, якія будуць гатовыя кідаць коктейлі, біцца насмерць, абавязкова знойдуцца. І пытанне ў тым, што у адрозненне ад вайскоўцаў, якіх можна там, не вайскоўцам, там сілавікоў назовем, якія будуць деананімізаваны ў хуткім часе, якія прынамсі маюць канкрэтнае месца працы, іх можна ідэнтыфікаваць, то вось гэтых людзей ідэнтыфікаваць будзе нельга. Гэта вораг можа быць у кожным чалавеку. Кожны чалавек, пачынаючы там з 14 якогось гадовага ўзроста, можа быць актыўным носьбітам коктейля Молотова ў сваім заплечніку. І для ўлады гэта будзе непрыемным сюрпрызам. Я бы на іх месцы, канешне, бы не даводзіў, таму што я кажу, 10 мільёнаў людзей — это не 10 чалавек. Кожнага настрой кожнага праверыць нельга. Так што іх чакаюць сюрпрызы, да. Вот ты сказаў пра дыялог, на які ўлада не ідзе. Вот уявім сабе, што пойдзе. Фактычна кожны з нас зараз мае нейкага знаёмага ці там расповед чалавека пра тое, пачынаючы ад таго, як яго арыштавалі, аштрафавалі, і заканчваючы тым, як яго пабілі і як да яго ставіліся. І у такой сітуацыі прабачэння няма, пакарання няма, а ёсць словы. Давайте сядзем на дыялог. Давайте перавернем страницу. Так ты ж сказаў Лукашенко, Симонян. То бок Лукашенко, Симонян. Якая розніца, што сказаў? Выйдзе не Лукашенко, а выйдзе Качанова і скажа, давайте распачнем дыялог, перавернем страницу і давайте. Не, так дыялог давайте распачнем. А момант перагортвання старонкі трэба ж ведаць, якую старонку мы перагарнем. Якой колькасцю сторонок мы гэтую сторонку прикрыем, ці зможам мы адгарнуць абратна. Гэта ў рамках нават гэтай метафоры можна так сур'ёзна падыскутировать на самой справе. Так што тое, што пачаць дыялог было б варта, бясспрэчна, але што яны могуць прапанаваць, на што яны будуць пагадзяцца, мы не ведаем, але у пераменаў ёсць адна ўласцівасць, яны абавязкова здараюцца. Яны абавязкова прыходзяць. Тыя сілавікі, якія зараз з апошніх сіл сцвярджаюць, што яны пойдуць там з Лукашэнкам да канца, яны ж павінны разумець, што Лукашенко ж не фараон. Да якога канца? Яны ж за ім у піраміду не пойдуць разам. Іх там не замуруюць же, правда, у гэтым мавзалеі там у цэнтры горада. Так што да якога канца яны збіраюцца ісці, і ці не думаюць яны, што канец можа быць прыйсці хутчэй. Бо чалавек же, праблема ж не ў тым, як вядома, што ён смяротны, а ў тым, што ён смяротны раптоўна. Нават калі пра гэта думаць, на што яны будуць спадзявацца, я не ведаю. І я падазраю, што наша праблема вось гэтага пратэснага руху заключаецца ў тым, што мы рефлексируем наконт свайго ўласнага стану, мы па гэтай вось хвалі, нам хана, і нам класна, нам хана, нам класна, там, і так далей. Але мы не разумеем, як яны рефлексируюць. І нам падаецца, што вось гэты адчай, ён адбываецца толькі, ён мае аднабаковы характар. То бок, мы пастаянна ў адчае, а яны пастаянна на пад'ёме. Хаця, допустим, калі паспрабаваць сітуацыю выключыць сябе з аналізу і паспрабаваць ацэніць все іх вачамі, то я бы сказал, што ім павінна быць значна горш, чым нам. І хутчэй за ўсё, калі паставіць сябе на іх месца, то мы бы адчувалі сябе горш, чым яны. Таму што гэта не яны 100-тысячнымі маршамі ходзяць па горадзе, а мы. Гэта не яны выбегаюць з бусіка, чуть там ажыццяўляюць нейкую нескладаную фізічную нервовую дзейнасць і уцікаюць абратна. Гэта, і мала таго, нават рыторыка ў нас з пункту гледжання гаварення можа быць розная, і яна можа быць, мы можам да іх звяртацца, угаварваць, мы можам самі сябе падбадзёрваць, мы можам самі сябе там, я не ведаю, наадварот крытыкаваць. А ў іх вся рыторыка
Да, і мы ведаем ого-го, на якую колькасць народа вяшчаем. А яны размаўляюць самі на сябе, на невялікія групы людзей, і пры гэтым яны могуць сказаць толькі: «Эй, мы пераможам, мы валім там». Ну, грубо кажучы, у іх нават структура, вось тканіна іх гаварення, яна аднолькавая. То бок, ну, уявіць сабе, у нас тут людзі перажываюць, што мы ходзім аднымі і тымі ж маршрутамі, да? Так, а уявіць сабе, што вось яны чуюць адно і тое ж кожны дзень. Мало того, ну, маршрут-то у іх розныя, больш-менш, но яны чуюць адно і тое ж. І нічога новага яны не чуюць на самой справе. Я вот уяўляю, я недавно написал просто про то, что вот уявіць себе, что у нас беларускія дзеці триколоры бы на асфальтах малявали, а філармонія выходзіла бы там, пела «Боже, царя храни», а топ-менеджеры буйных кампаній там, допустим, выходзілі ў адпачынак, каб узначаліць камітэт па ліквідацыі беларускай дзяржаўнасці ці там падтрымцы дыктатуры. Вось як бы мы себе адчувалі на фоне там 100-тысячных маршаў з каларадкамі, которые вось па вуліцах твайго горада як акупанты, і ты можаш там аднаму даць у лепшым выпадку па галаве, нічого табе за это не будзе, але яны будуць зноў праз тыдзень, і чорт пабяры, што з гэтым рабіць? Вось, а нашы апаненты, яны як бы жывуць ужо месяц вось у гэтым жаху на самой справе. Вось давайте пасядзім і падумаем кожны, што бачыць той чалавек вось на іншым канцы ідэалагічнага провода. Ну, што яны бачаць? Я просто вот узгадываю гэтую сітуацыю, фота, якое я зрабіў падчас маршу мінулыя выходныя, калі Ніна Багінская стаяла на праспекце адна вот насупраць гэтых усіх бронемашын, гэтых разгона на яе зверху касманаўты глядзяць. І я так падумаў, што вот яны-то глядзяць з такім поглядам: шкада, што вот нам сёння не далі дазволу, а то б мы іх зараз тут бы ўсіх паклалі. Яны падазраюць, што яны могуць пра гэта думаць у нейкай пікавай фазе сваёй экзальтацыі. Але чалавек не можа знаходзіцца ў пікавай фазе экзальтацыі дастаткова доўга. Ён пасля пікавай фазы у яго заўсёды наступае вечерні эмоцыён. Раніца пахмурная, дождик, а пасля халады прыйдуць. І это я уже, нават я не кажу про то, як яны дачыняюцца са сваімі былымі сябрамі там, і так далей, потому что я ведаю багата гісторыю, там, дзе ну, хлопцы кажуць: «А что вы с нами перестали?» Вот літаральна учора мне рассказали там с часткі 3214, як это называется. У меня с лічбамі не вельмі добра. Что вы там с нами перестали сябраваць? І адказ ён такі, і он же не інтэлігенцкі вось со складанымі формулировками. І он такі типа: чему мы с вами перестали дачыняцца? Вы зараз я подберу патрэбнае слово, з дуба рухнули. Ну, і вось гэты же адказ, ён як пайшоў на 3 літары, ён же замест 1000 словаў. І чалавек, калі чуе, ты що, пацан, со сваімі этими пытаннямі, ну, ты нармальны? Ён же сам все дадумае, сам сабе адкажа, чаму з намі перасталі. Бок это же не дыалог з высокалобым інтэлігентам, які будзе ў складаных словах складаныя фармуляваць. А размовы з сябрамі дзяцінства, яны же не так адбываюцца. А яны з гэтым таксама сутыкаюцца. Дык вось, акрамя размовы з сябрамі дзяцінства, з бацькамі бацькоў, там, сёстрамі, жонкамі і так далей, у пацаноў ёсць проста моманты адзіноты. Калі вось ён адзін дома сидзіць у тапачках, і пра што ён думае, гэты чалавек? Это же ён же не заўсёды касманавт. А ў гэты момант ён думае, што ўсё кепска, што ўсё безнадзейна, кепска, і ён-то таксама ведае, што як раней ужо не будзе, а як будзе, яму страшна. І што яму адкажа грамадства, што яму прапануе, ці даруе яна, ці не даруе. Гэта мы самі убачым, таму што мы вельмі розныя. Мы з табой, можа быць, нічога не прыдумаем. І нават ты будзеш яшчэ там год нацыянальную ідэю фармуляваць і не сфармулюеш. А можа быць, у дадзены момант у 11 клас пайшоў хлопчык, які падхопіць твою ліру са слабейшых рук, значит, сцяг твой, і сфармулюе на сваім ютубе за 5 секунд. Разумееш? Мы не ведаем. Ну, а может быть, так нам пашанцуе, і ты сфармулюеш нарэшце. Там з 100-й спробы, я не ведаю. Так ты ж уже это зрабіў, ну. Не, ну я-то у твоей перадачі фармуляваў, не фармуляваў, і зараз, может быть, так сам памыляюся. Вось. Мы лепшыя, чым яны, таму што мы спецыяльна розныя, а яны спецыяльна аднолькавыя. І ў іх, менавіта паколькі яны спецыяльна аднолькавыя, зроблены, у іх яны спецыяльна прадуюць.
Атрымліваецца на заканчэнне нашай размовы, хай мы, конечно, не будзем кідацца такімі словамі, што дваравы чат гэта рэвалюцыйны штаб, але тым не менш вот тое, што з апаскай улада ставіцца да вот гэтага аб'яднання суседзяў С запаской. з запаскай, то ёсць у іх ўсё ж такі падставы, каб гэтага асцерагацца. Да, і вельмі класна тое, што улада знаходзіцца у той фазе, калі яна асцерагаецца ўсяго. І гэта ёй не дапамагае. Дзякуй вялікі. Ну а суседзям парада, знаёмцеся, працягвайце знаёміцца, абмяркоўвайце, сустракайцеся. У любым выпадку гэта трэба рабіць, суседзей трэба ведаць, а піць з імі каву, гарбату, это ўвогуле выдатна. І так вось і будзем працягваць фармаваць не нацыю, яна ўжо сфармаваная, а грамадзянскую супольнасць умацоўваць. Дзякуй вялікі. Стась Карпаў, Зміцер Лукашук. Дзякуй. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.